Частка 6. Милости просим, промовіў айцец Кірыл, і борздымі крокамі патрусіў да дзвярэй насустрач гасцям і стаў памагаць ім раздзявацца. Сам першы паздароўкаўся з Лабановічам, папрасіў настаўніка ўсадзіцца, сам падстаўляў ім крэслы і наогул выказваў вельмі многа прыветнасці і ўвагі, нават радасці і дабраты. Айцец Кірыл быў чалавек яшчэ малады, нізенькі, шчупленькі, худенькі, з рэдзенькую цёмную бародкаю і жывымі крыху неспакойнымі, цёмна-шэрымі вачамі. Адбітак нейкай мукі адзначаўся на яго худым твары. Гаварыў айцец Кірыл громка і борзда, часта смяяўся ад душы, але радасці гэтай галоўнай уласцівасці здаровага смеху не чулася. І варта было хоць на хвіліну яму сціхнуць, каб зараз жа цень смутку лёг на яго твар. «Даўно ж вы прыехалі ў Цельшына?» – запытаў Лабановіч айцец Кірыл. «А ўжо скора тыдзень будзе, айцец Кірыл». «Што, не думалі, пэўна, папасці ў такую глуш?» – зноў запытаў айцец Кірыл і громка засмяяўся. «А вы ведаеце, айцец Кірыл, – сказаў Саханюк, – калега знаходзіць, што ў нас тут большая глуш, чым Цельшына». «І праўду кажа, чыстую праўду», – пераконана прамовіў айцец Кірыл. «Тут у нас такая яма, такая, выбачайце, памыйніца, што другой такой на свеце няма. Калі я казаў, што ў вас, калега, большая глуш, то я меў на ўвазе, што вы жывяце далей ад чыгункі. Якая б не была сама па сабе глуш, але калі ты чуеш гудок паравоза, шум вагонных колаў і бачыш гэтыя роўныя або прыгожа закругленыя палоскі жалеза на шпалах, то не так тужліва адчуваеш адарванасць ад людзей і культуры, бо чыгунка з'яўляецца як бы жывым вобразам непарванай сувязі з людзьмі. Калі ж вы думаеце пачынаць работу ў школе? А вось я і хачу прасіць вас, айцец Кірыл, прыехаць на гэтых днях у маю школу на малебен». Так бы з аўторка і пачаў. «Не спяшайцеся», – махнуў рукой айцец Кірыл. «Вы думаеце, яны гэта быдлё зразумеюць, што вы для іх будзеце старацца, вучыць іх? Вы не ведаеце мужика. Зрабі яму дабро, і ён адплаціць табе самай чорнай непадзячнасцю. Мужик гультай, злодзей, п'яніца, толькі і глядзіць, як абадраць цябе, ашукаць, ніякай веры няма таму. Ён гатоў цябе ўтапіць, прадаць за чарку гарэлкі. Іх трэба ўзяць во!» Айцец Кірыл згарнуў кулакі і патрос імі, паказваючы, як трэба трымаць мужика. Лабановіч ніяк не спадзяваўся, каб айцец Кірыл мог да такой меры не любіць мужика, і наогул, каб у такім маленькім папку магло змяшацца столькі нянавісці. «Вы папрабуйце купіць у мужика кусок хлеба ці шклянку малака. Што, ён прадасць вам? Ніколі. Гандляру прадасць. Вам? Ні за якія грошы». Лабановіч нецярпяліва чакаў, калі скончыць выліваць сваю злосць айцец Кірыл, каб заступіцца за мужика. Лабановіч быў пакрыўджан, як мужыцкі сын. Ці даўно яму самому, калі вучыўся ён у семінарыі, крычалі мешчанчукі: «Лямец, лямец, на якой бярозе ты лапці павесіў?» «Розгамі яго трэба сечь», – скончыў айцец Кірыл і гнеўна бліснуў вачамі. «Я не магу згадзіцца з тым, што сказалі вы, айцец Кірыл. Нават і тады, калі гэта ўсё была праўда, – пачаў Лабановіч, – і тады нельга судзіць так мужика. Вы кажаце, мужик скарэй прадасць гандляру, чым пану, бо пад паняцце пан у мужика часта падыходзіць кожны, хто носіць цэшку або чорнае паліто. Гандляра ён ведае, з гандляром ён жыве, часам і лае яго, і ў морду яму плюе. На мужика прывыклі пазіраць як на пчалу або на нейкую машыну, якая павінна ўсё вырабляць, усім даваць і яшчэ пры гэтым казаць і кланяцца: «Дзякую, што бераце». І ўсе так ці іначай бяруць ад мужика. Бяруць сілаю, бяруць хітрыкамі, бяруць ашуканствам. А мужику многа далі. Паважаюць мужика. Хто вінават, што мужик не ачэсаны, што мужик цёмны і жыве па-свінску? У святым пісанні напісана: «Якую мерою мерыце вы, такую адмерыцца і вам». Айцец Кірыл слухаў, апусціўшы вочы, і стукаў пальцамі па стале. «Вы яшчэ мала ведаеце мужика», – спакойна адказаў айцец Кірыл. «Што б вы мне не казалі, я буду цвярдзіць сваё. Мала білі мужика».
Вы зусім не тое гаворыце, што думаеце. Проста вы за нешта ўгневаліся на мужика, сказаў Лабанович, смеючыся. Саханюк маўчаў. А вы ведаеце, прамовіў урэшце ён, нашых тутэйшых сялян ніхто нідзе начаваць не пускае. Хто не пускае? Другія мужики. Ды што ж, не спрачаюся, вашы мужики могуць быць і дрэннымі, але з гэтага не следуе, што ўсе мужики нікуды не годныя. Тая ж самая паншчына, аб якой шкадуе айцец Кірыл, псавала іх, бо, як пацвярджаюць факты, былі такія паны, што гналі сваіх мужикоў і падбівалі іх на крадзяжы у сваіх суседзяў паноў. На гэтым месцы гутаркі ўвайшла матушка. На яе твары была прыветная усмешка, паздароўкалася, села і, звярнуўшыся да Лабановіча, запытала. Былі ў пісара? Ну як вы знаходзіце пісаранак? Прызнацца, я і не разгледзеў іх, бо мы вельмі мала былі там. А праўда, Саша хорошенькая? Айцец Кірыл паморшчыўся і махнуў рукою. Лабанович адказаў: нічога сабе, дзяўчына. Вось бачыце, шкада толькі, што вы ад нас далёка, а то б зачасцілі за Алеськаю. А хіба тут няма каму гэтай справай заняцца? Вось мой калега, напрыклад. Саханюк і бацюшка засмяяліся. Не, я ўжо зусім страціў там ласку, дзякаваць Богу. Айцец Кірыл засмяяўся яшчэ грамчэй. Наш настаўнік кажа, не на таго прасцяка напалі, сказаў ён. Апрача таго, я чуў, што ў яе жаніх ёсць ужо. Ці мала на свеце дурняў, зноў дадаў айцец Кірыл. Матушка вяла сваё. Ну то што? Хіба жаніхам свіней не падкладаюць? Гэта было б не па-хрысціянску, затое па-кавалерску. З паліцыяй мець справы небяспечна, зазначыў айцец Кірыл. Глуш там у вас, вучителька. Усе вы, панове, у глушы жывяце, а глушы баіцеся. І ў глушы людзі жывуць. Мне, матушка, нават падабаецца такая глуш. Праўда? У пана Падлоўчага дочкі падрастаюць, гнула матушка сваю лінію, і кажуць, старэйшая вельмі прыгожая, ўжо зусім паненкаю выглядае. Не ведаю, не быў іх. Што гэта вы так мала паненкамі цікавіцеся? О, хітруеце вы, вучителька. Ёсць тут цікавіцца чым, зноў буркнуў айцец Кірыл. Матушка устала, взяла папяросы, сама закурыла і гасцей патрактавала. Айцец Кірыл не курыў, але набіваць папяросы любіў і цяпер узяўшы за гэтую работу. У пакоі вайшла служанка, паляшучка, крэпкая чырванашчокая дзяўчына. Да вас, бацюшка, апанас Каваль прыйшоў, просіць хворую прычасціць. Хто ў яго хворы? Жонка. Скажы, зараз іду, сказаў айцец Кірыл. Я скора вярнуся, тут блізка, а вы, калі ласка, пачакайце мяне. Завярнуўся ён да гасцей. Айцец Кірыл надзеў цёплую расу, узяў крыж і ўсе патрэбныя рэчы і выйшаў. Эх, папоўская служба, уздыхнула матушка, нават і адпачыць няма калі. А ён слабы, хворы, ногі чуць цягае. Народ у нас вучителька грубы, дзікі. Вось вашы, вучителька. Слова «вучителька» матушка выводзіла ласкальна ад «вучитель». Цельшанцы зусім іншыя людзі, а нашых вам ніхто не пахваліць. Вы ведаеце такое здарэнне? Айцец Кірыл гэта ўжо 2 гады таму назад быў на сенакосе. Распусціў сена, сушыць, а едзе адзін наш. Ёсць тут такі грубіян, проста па бацюшкавым сене. Айцец Кірыл і кажа, падышоўшы, ці табе, кажа, дарогі няма, ці не можаш аб'ехаць, што ты па сене з канём топчешся. А той, нічога не гаворачы, схапіў бацюшку за валасы і давайце рабіць. Прыходзіць мой бацюшка, як глянула ж я на яго, аж у яго каўтурнікі павырываны. Так і лезуць, так і лезуць. Матушка апавядала гэта проста, нават з нейкім гумарам. Народ наш, трэба сказаць праўду, грубы, дзікі. Аднаго толькі ўрадніка і баяцца, аднаго яго паважаюць. А хто ўжо лепш можа дагадзіць ім, як не айцец Кірыл? Зноў казала матушка, і зямлю ім аддаў, і сенакос, і лякарствы дае, і добрым словам памагае, ніколі ні ў чым ім не адмаўляе. Праз паўгадзіны вярнуўся айцец Кірыл, утомлены і хмурны. Ну, як жа іх гадаў не лаяць? У гневе прамовіў айцец Кірыл. Чорт ведае, чым корміць хворую. І гаворыш ім, прыказваеш. Не, сваё робяць. А гразь. Свінні, свінні. Крыху супакоіўшыся, айцец Кірыл сказаў да матушкі ціха.
Зайшлі ты ёй цераз паразку чаго. А ўсё-таки отец Кирилл вы много лепшы за тых, хто пра народ гаворыць высокія словы. Отец Кирилл махнуў рукою. Вось што, другі, будзем абедаць.